У поселку Коханово Талачынскага района после ремонту и реконструкции открыли дзіцячую школу мастацтваў. Абноўлены аб'ект павінен быў прыняць выхаванцаў яшчэ 2 гады таму падчас правядзення абласных дажынак. І хоць у адведзены тэрмін будаўнікі не справіліся, работы на паўдарозе не спыніліся і касметычным аздабленнем не абмежаваліся. На доўгачаканым наваселлі пабываў наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Радуе вока, грэе душу і рыхтуе таленты для Беларусі. Усё гэта Коханаўская школа мастацтваў. Тут развіваюць 3 накірункі дзейнасці. 12 педагогаў-прафесіяналаў перадаюць свой вопыт і майстэрства 200 навучэнцаў. Што можа быць лепей у юбілейны год, а сёлета школе мастацтваў спаўняецца 45, атрымаць у падарунак капітальна адрамантаваны будынак. Дзіцячы творчы дом, дзе ўсё зроблена дзеля плённых заняткаў і развіцця яго выхаванцаў. Хаця гэта свята павінна было адбыцца 2 гады таму падчас абласных дажынак, які прымаў Талачын. Але галоўнае, што пачатая справа была даведзена да канца. Фінансаванне аб'екта не спынілі, і вось поўнамаштабная рэканструкцыя завершена. Сегодня это не первый объект. Мы сегодня заехали в районный центр и посмотрели сегодня буквально вот первый день, как открылась новая пристроечка для 6-леток в средней школе номер 2 и посмотрели пристройку для детского сада номер 1. Практически все сделано за счет бюджета, сделано хозяйственным способом. Конечно, просто прекрасно. Я еще раз хочу подчеркнуть, что молодцы, не останавливаются после дожинок, а продолжают работать над социальной сферой. Но это новый объект сегодня. Здесь вложено более 3,5 миллиардов неденоминированных рублей. В школе занимается 200 учащихся. Вы видите, как она превратилась. Сегодня можно сказать действительно, что это стал дворец. Коханаўскую школу мастацтваў без перабольшвання можна лічыць візітнай карткай Талачынскага района. Ніводнае мерапрыемства не абыходзіцца без выступленняў яе выхаванцаў. Узорны харэаграфічны калектыў «Каханачка» і народны ансамбль песні і музыкі «Александрына» заўсёды з поспехам выступаюць на абласных і рэспубліканскіх конкурсах. А гледачы нават не здагадваліся, у якіх умовах прыходзілася займацца дзецям. Затое зараз дырэктар Марына Воробьева з радасцю расказвае аб пераменах. Были заменены все окна, все двери. Если бы вы к нам попали год назад, мы бы с вами так не стояли. Вы бы уже были в пальто, в шапках, в шарфиках и в варежках. Здесь было так холодно, что невозможно было работать. Самые выразительные перемены, конечно, в актовом зале. Вот здесь вот у нас были серые незрачные стены со старыми подтеками. Сейчас у нас, конечно, на 180 мест зал, новые кресла, новые окна, одежда сцены, яркая жалюзи, освещение. Большасць выкладчыкаў Коханаўскай школы мастацтваў яе былі выпускнікі, і цяпер працаваць яны абяцаюць з падвоенай энергіяй. Умовы для заняткаў зроблены амаль ідэальныя. Конечно же, после ремонта школа изменилась на 100%. Стали уютные классы, приятно заходить, приятно просто даже здесь присутствовать, не то что работать, а работать само удовольствие. И мне, и детям будем творить, будем покорять вершины. Хутка ў абноўленых кабінетах з'явіцца новая мэбля. Сродкі на гэта ўжо выдаткаваны з абласнога бюджэту. Сергей Мисурагин, Леонид Табола. Навіны. Талачынскі раён.